спевал свой дедулька старенький. Старость не радость, сяди обедать, ежа из лыжки льется у деда, позаливает чистой обрусток, ён и затиркой, ён и капустой. С этой причины деда старого есть и саджали, каля порога. Там ён и снедал, там и обедал, там ён и с внуком мел и беседы. Деду унучек, мамин сыночек, ножик узяўшы, сел у куточек. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночек, что ж ты майструешь, севший у куточек? Что ж это будет? Скрыночка быццам?» «Будзе, матуля, гэта карыца. Як пастарэеце з бацькам абое, вас не прыму я есці з сабою. Каля карыцы вас пасаджаю, после затирки поналяваю». Тата на маму, мама на тату глянули моўчкі, хто ж вінаваты. З гэтага часу деда старого больш не саджалі каля парога. Як і заўсёды, у кожнай сямейцы радам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свету з краю да краю. Хто пра яе пазаботзіцца можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішнім не будзе.